Сам на сам Сергей Шымко добры, вясёлы, пазітыўны, працалюбівы. Люблю працаваць. І фізічна таксама. Мне здаецца, я разнопланавы акцёр. Мне здаецца, што ў мяне атрымліваецца і вясёлыя, і трагічныя. Мне быў страх першы, калі я толькі прыйшоў у бальніцу, як стажёрам-клоунам зайшоў у палату. Вось быў страх, і я не ведаў, што рабіць, як. Я быў мокры увесь. Мы там пабылі хвілін 10, але я быў як пасля парылкі. Вось, і страх быў проста. Я калі выйшаў адтуль, я думаў, не, я болей сюды не прыйду. Ужо болей 10 гадоў я там працую і, ведаеце, вельмі многа зразумеў. Я зразумеў, што ў жыцці усе гэтыя нашыя бытавыя праблемы гэта проста нішто. Вось, таму што мы шчаслівы толькі хаця б таму, што мы здаровыя. Чаму б яшчэ хацеў навучыцца, ніколі не думаў пра гэта пытанне. Неяк да гэтага часу ніколі няма. У нас заўсёды часу не хапае. Болей рабіць нейкіх прыкольных для дзяцей у бальніцы фокусы. Хацеў бы навучыцца лётаць на самалёце пілотам. Ось, хацеў бы прыгнуць з парашута. Ёсць цікавасць да гэтага, ёсць. Чым я ганаруся? Чым я магу ганарыцца? Дзеткамі сваімі ганаруся. Сваімі дочкамі, якіх у мяне 3. Сашка, Ксюшка і Катюшка. Вось я імі ганаруся, яны вельмі чалавечныя. У іх ёсць душа, што самае галоўнае. Яны умеюць смяяцца, умеюць плакаць, умеюць думаць. Ты зробіш добро, і гэта потом адгукнецца. Калі ты робіш нешта добрае проста так, ну і тое самае адчуваю і да сябе ад іншых. Адчуваю любоў, цеплыню да сябе. Што даеш, то і атрымаеш.